Еврооптом. Первые реакции на погром силовиков этой компании. Что сказал Владимир Зеленский Светлане Тихановской подчас встречи в Тиране. Ну и выники перемоваў у Стамбуле и кто виноваты у гибели амаль 700 парсючков под Витебском. Тягом ближайшей гадзіны самые важные и цікавыя падзеі пятницы. Я Олег Залевский, щиро вітаю господарства и, калі вам бяспечна, прошу поставить лайк гэтаму відэа. Нам гэта вельмі дапаможа ў прасоўванні навінаў па-беларуску і без цэнзуры. Силовики пришли у Еврогандаль, компанию, что валодае сетка Евроопт. Про гэта паведамляе выданне «Наша Нива» со спасылкай на свае крыніцы. Яны ж гавораць, што справай найбуйнейшага ритейла займаецца дэпартамент фінансавых расследаванняў дзяржкантролю. Перадзел самага прыбытковага рынку ці помста за незадаволенасць беларусаў. У тым, што адбываецца, паспрабаваў разабрацца Антон Бяздольны. Паводле звестак, што атрымалі журналісты нашай Нівы, у цэнтральным офісе Еўрагандлю ператрусы прайшлі з выламанымі дзвярыма і паказнымі затрыманнямі. Верагодна, топ-менеджеры цяпер пад вартаю. Падрабязнасцяў не паведамляюць ні ўлады, ні самая кампанія. Казаць, што гэта канец эпохі Евроопта было б вельмі хутка. Я ўпэўнены, што яе уласнікі гэтай сеткі будуць размаўляць з уладамі і паспрабуюць, канешне, неяк, прабачце, але адкупіцца ад гэтых абвінавачванняў. Таму давайте пачакаем, якія будуць менавіта абвінавачванні, у чым іх будуць абвіняць. Паводле версіі нашай Нівы, прыход сілавікоў звязаны з нядаўнімі праблемамі з гароднінай у беларускіх крамах. Ужо некалькі месяцаў жыхары краіны ў садсетках скардзяцца на адсутнасць бульбы, дрэнную якасць альбо высокі кошт. 3,99. Зеленая, вся в дырках, побитая. Аднак ні ў скаргах людзей, ні ў нападках прапагандыстаў асобна Еўраопт не фігураваў. Праблемы з гароднінай назіраліся ва ўсіх гандлёвых сетках. Два класічных абвінавачання ось такіх выпадках. Гэта абвінавачанне ў вывадзе грошай праз нейкія падатковыя схемы, і мы бачым, што галоўная кампанія Еўраопта знаходзіцца на Кіпры. Гэтага ўжо дастаткова, каб іх абвінавачваць. І другое, гэта пабудаванне нейкіх прамежкавых фірмаў за мяжой, каб пастаўляць больш зручна імпарт, і таксама гэта можа быць абвінавачаннем у нейкім вывадзе грошай. Гэта не першая атака ўладаў на Еўраопт. Яшчэ ў 2003-м дзяржкантроль абвінаваціў уласнікаў кампаніі ў стварэнні злачыннай арганізацыі, кантрабандзе і адмыванні прыбыткаў. Уласнікі Сергей Літвін і Владимир Василька тады паспелі выехаць за мяжу. З таго часу яны кіравалі еўрагандлем праз кампаніі, зарэгістраваныя ў Еўразвязе, што не перашкодзіла Еўраопту ператварыцца ў сапраўдную гандлёвую імперыю. Всего в наших магазинах совершается более 1 миллиона 100 тысяч покупок в день. У YouTube-проекте «Ток» экономист Павел Данейко назвал дзіўным той факт, што Еўраопту дазволілі абагнаць найбліжэйшага канкурента паводле долі рынку ў раздробным гандлі Добронома амаль у 2 разы. Что странно, обычно как-то в стране существуют две параллельных сети. Чтобы они получали какие-то, не знаю, не видел никакой связи с властью вот такой какой-то особой. Еўрагандаль – найбуйнейшы рытэйлер у Беларусі. Пад 3 брэндамі кампаніі належыць больш за 1100 крамаў. Яны працуюць у амаль 400 населеных пунктаў. Прытым, амаль у палове з іх Еўраопты увогуле адзіная гандлёвая кропка. Летась абарот кампаніі дасягнуў амаль 8 мільярдаў рублёў, а доля ў рытэйле засталася на ўзроўні 20%. Таксама гэта адзін з найбуйнейшых працадаўцаў у краіне. Цяпер у крамах, лагістычных цэнтрах і службе дастаўкі уладкаваныя больш за 30 тысяч чалавек. В компанию Евроторг вы официально устраиваетесь с первого дня работы, а также получаете бонус 750 рублей на карту лояльности. Што праўда, у апошнія 2 гады рост еўрагандлю запаволіўся. Скарацілася колькасць працаўнікоў, не адкрылася ніводнай новай крамы, а чысты прыбытак зменшыўся на 8%. Сама кампанія назвала гэта зменаю стратэгіі з пашырэння на паляпшэнне эфектыўнасці сваіх крамаў. Антон Бяздольны, Белсат. Хто ці што стаіць за маски-шоу у Евроопте, можете прагаласаваць у чаце нашай трансляцыі ў ананімнай апытанцы. Мы ж да наступнай тэмы. Надоечы старшыня правлення Нацбанку Беларусі Роман Галоўченка наведаў гомельскі завод ювелірных вырабаў «Крышталь» і параіў беларусам укладацца ў золата. Маўляў, золата – гэта так званы ахоўны актыў, стабільны і амаль ніколі не прыносіць стратаў. Таму варта нейкую частку зберажэнняў трымаць у такіх актывах. Мы пацікавіліся ў эканамічнага эксперта, наколькі гэта добрая рэкамендацыя для беларусаў сёння.
Гэта некая рэкамендацыя такого трэцяга свету, такая вельмі странная. Калі вы жадаеце прыхаваць свае грошы, каб нішто з імі не здарылася, інвестуйце ў краіны са стабільнай эканомікай. Калі вы інвестуеце у золата, то вас яго могуць адабраць. Дзе вы яго будзеце прыхоўваць, гэтае золата? Ці будзеце вы дзесьці ў банкі, гэта страты, ці будзеце гэта нешта дома, к вам прыйдуць губопікі і адбяруць. Як гэта здарылася з вялікай колькасцю людзей. У івацэвіцкай папраўчай калоніі нумар 22, больш вядомай пад назваю «Воўчыя норы», памёр вязень. Пра гэта паведаміў магілёўскі тэлеграм-канал праваабарончага цэнтру «Вясна» «Майдайтым». Паводле іх інфармацыі, мужчыну было каля 50 гадоў. Ён адбываў пакаранне ва ўстанове, дзе з канца красавіка назіраецца цяжкая эпідэмічная сітуацыя. Прычына смерці афіцыйна пакуль не названая. Аднак, як адзначаюць праваабаронцы, усяго пару тыдняў таму зняволеныя гэтай установы пачалі масава скардзіцца на сімптомы, падобныя да каранавіруснай інфекцыі. Яны казалі пра высокую тэмпературу, кашаль, слабасць і болі ў целе. Дзясяткі хворых лячылі выключна парацэтамолам. Сістэма не мае ўвогуле ніякіх ресурсаў для таго, каб належна працаваць з такімі людзьмі, які патрабуюць асаблівай увагі з боку медыкаў, з боку сацыяльных работнікаў, з боку, калі кажам, там будзем казаць пра рэабілітацыю, напрыклад, няма ні супрацоўнікаў адпаведных, няма ні нарматыўнай базы адпаведнай для гэтага, няма увогуле разумення, што рабіць, нават калі нехта і жадае. Нягледзячы на відавочныя прыкметы эпідэміі, адміністрацыя калоніі публічна адмаўляла любыя ўспышкі захворвання і нават пагражала пераследам тым, хто спрабаваў данесці інфармацыю ў незалежнай медыі. Зняволеныя ж, баючыся за сваё жыццё, усё ж перадавалі трывожныя паведамленні на волю. Паводле звестак праваабаронцаў, цяжкіх пацыентаў у той час таемна пераводзілі ў рэспубліканскую бальніцу пры дэпартаменце выканання пакаранняў МУЗ Беларусі. Днямі сталася вядома, што неўзабаве пасля выхаду на волю памерла былая палізняволеная Ганна Кондратенко. У яе быў рак, дыагнаставаны яшчэ за кратамі. Яшчэ адна былая палізняволеная, Тамара Каравай, якую вызвалілі летась паводле памілавання, пайшла з жыцця з прычыны спынення сэрца, меркавана яшчэ ў красавіку. Жанчыне было 45 гадоў. Лукашэнкаўскія ўлады асудзілі Тамару за лайк у аднакласніках. Немагчымыя для выканання. Гэтак крыніца агенцыі Reuters у МЗС Турцыі ахарактарызавала умовы, якія вылучыла Расія на перамовах у Стамбуле наконт замірэння. Крэмль хоча, каб Кіеў вывеў свае войскі з 4 абласцей Украіны. Для украінскай дэлегацыі такія умовы невыканальныя. У выніку першая за 3 гады публічная сустрэча ваюючых бакоў скончылася праз 2 гадзіны. Але ці завершыўся на гэтым перамоўны працэс? Уладзіслаў Корсак працягне. Беспасярэднія перамовы дэлегацыі Украіны і Расіі адбыліся ў Стамбулі толькі з другой спробы. Яны занялі ўсяго каля 2 гадзінаў. Украінскую дэлегацыю узначаліў міністр абароны Рустэм Умераў. Бакі размаўлялі праз перакладчыкаў. Расійская дэлегацыя на чале з Уладзімірам Мядзінскім высунула непрымальныя для Украіны ультыматумы пра вывад ЗСУ з так званых новых рэгіёнаў РФ, то бок украінскіх тэрыторыяў, якія Расія ўпісала ў сваю канстытуцыю. Уладзімір Зяленскі адрэагаваў на гэта наступным чынам. Расія не змяніла свайго асноўнага падыходу. Яны робяць шмат заяваў, пагражаюць, але нічога не вырашылі. Яны робяць усё магчыма, каб ператварыць гэтую сустрэчу ў Стамбуле ў пастановачны, пусты працэс. Неабходная рашучая рэакцыя, улучна з санкцыямі супраць энергетычнага сектару і банкаў Расіі. Ціск павінен працягваць расці, пакуль не будзе дасягнуты рэальны прагрэс. Адзіны вядомы пакуль практычны вынік перамоваў, бакі ўзгаднілі абмен палоннымі ў фармаце 1000 на 1000. Між тым, расійская прапаганда ўжо некалькі дзён адпрацоўвае метадычку адміністрацыі Пуціна наконт асвятлення перамоваў у Турцыі. Загадзя рыхтуе расейцаў да іх правалу. Маўляў, Пуцін з самага пачатку не збіраўся ехаць у Турцыю. На фармаванне ж складу расійскай дэлегацыі нібыта не паўплывалі заявы Зеленскага і Трампа. Украина, она, в принципе, отнеслась к ним достаточно серьезно. По крайней мере, я надеюсь, что Соединенные Штаты воспримут это как достаточно серьезное и добросовестное отношение к этим переговорам и демонстрация того, что Украина действительно хочет
завершить боевые действия как можно скорее, а Россия пока что подобного желания не демонстрирует. Тым часам на фоне перамоўнага тупіку папа Леў XIV ўжо прапанаваў Ватыкан у якасці новай пляцоўкі для сустрэчаў, а Дональд Трамп збіраецца тэлефанаваць Пуціну і дамаўляцца з ім на асабістае спатканне. Владзіслаў Корсак, Белсат. Першыя вынікі перамоваў абмяркуем у нашым эфіры літаральна праз 15 хвілінаў з палітолагам Валерам Карбалевічам. Не прапусціце. А тым часам Святлана Ціханаўская сустрэлася з Уладзімірам Зеленскім на саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці. Сёння ў албанскай сталіцы Тэране сабраліся лідары 47 дзяржаваў еўрапейскай часткі кантыненту, краінаў Еўразвязу ў поўным складзе, а таксама Вялікай Брытаніі, Турцыі ды іншых краінаў. У якасці галоўных тэмаў заявленая бяспека Еўропы, падтрыманне Ўкраіны, а таксама эканоміка і іміграцыя. У паведамленні офіса Ціханаўскай пра сустрэчу з Зеленскім гаворыцца, што, цытата, «размова зразумела ішла пра тое, як спыніць вайну і як далей будаваць адносіны ў новых сусветных рэаліях». Агулам жа Ціханаўская сустрэлася ў Тэране з 19 ключавымі еўрапейскімі палітыкамі. На 6-м саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці будуць абмяркоўваць рэзкае пашырэнне санкцыяў супраць Расіі, у тым ліку карныя тарыфы на расійскі імпарт. Такія звесткі публікуе выданне «Палітыкоў», якое спасылаецца на некалькі еўрапейскіх чыноўнікаў. І тым часам таксама ў Беларусі з рабочым візітам знаходзіўся міністр абароны Расіі Андрэй Белавусаў. Замест лагічнай паездкі ў Стамбул, дзе знаходзіцца, між іншага, міністр абароны Украіны, ён згадзіў шэраг перамоваў у Менску. Прымаў расійскага міністра асабіста Лукашенка, якімі могуць быць сапраўдныя мэты гэтых перамоваў і якія наступствы чакаць у наступным матэрыяле. У нас не просто дружба, у нас мы уже настолько тесно связаны друг с другом, что уже понимаем друг друга вообще практически без слов. Такое послание от Путина привез Лукашенко министр обороны России Андрей Белавусаў. Заявленыя тэмы перамоваў, зладжанасць дзеянняў штабоў падчас беларуска-расійскіх вучэнняў, навучанне беларускіх вайскоўцаў у Расіі і вайскова-тэхнічная супраца паміж краінамі. Але ці толькі? Абмеркаванне магчымасцяў беларускага вайскова-прамысловага комплексу ВПК у падтрымцы расійскага ваеннага патэнцыялу. Не толькі ў вайне супраць Украіны, але ў цэлым нарошчванне расійскай тэхнікі, расійскага войска, так? То бок прадукцыі, якая альбо часткова, альбо цалкам ствараецца на тэрыторыі Беларусі на патрэбы Расіі. Вось гэта абмяркоўвалася адназначна. Вучэнні, трэнаванні, зборы рэжым Лукашэнкі ладзіць няспынна. Увосень на беларускай тэрыторыі мае адбыцца шэраг супольных маштабных манеўраў з Расіяй і АДКБ, у тым ліку вучэнні «Захад-2025». Пры гэтым падчас сённяшняй сустрэчы Лукашенко неаднаразова паабяцаў не падвесці Расіі, але ў той жа час падкрэсліў. К учениям мы готовы, ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши. И носит оборонительный характер, и ни на кого мы нападать не собираемся. Але ці залежыць абарончы характар манеўраў ад Лукашэнкі? У 2022-м пасля чарговых супольных вучэнняў расійскія войскі не выйшлі з Беларусі, а напалі на Украіну з нашай тэрыторыі. Белавусаў падкрэсліў, што мы не проста саюзнікі, і вы там сабе штосьці можаце в Мінску вырашаць, да, Лукашенко і Хренін. Не, у нас адзіная прастора, а паколькі Расія гэта вайсковы гігант, так, то натуральна, што Расія будзе дыктаваць Лукашэнку свае умовы. Рыхтуе Масква і камандны склад. Паводле Белавусава, у вышэйшых навучальных установах Расіі цяпер вучацца больш за 400 беларускіх вайскоўцаў. Апроч таго, напярэдадні Беларусь накіравала ў Расію групу вайскоўцаў, якіх вывучаць на інструктараў. Цытата з улікам досведу сучасных узброеных канфліктаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. І застаемся ў падзеях у Беларусі. У Магілёве выклік участковага міліцыянта на сямейна-побытавы канфлікт скончыўся нападам з нажом, планам перахоп і ДТЗ са смяротным зыходам. Усё здарылася учора падчас даволі стандартнай працэдуры, калі участковы прыехаў на выклік у кватэру, дзе быў агрэсіўна настроены 61-гадовы мужчына. Прэсавая служба МУС апублікавала відэа здарэння. На словах «накіруй нарад», калі ласка, агрэсіўны мужчына выхапіў нож і ударыў міліцыянта ў жывот. Ранены службовец намагаўся затрымаць злачынцу, але той з'ехаў на аўта.
адразу ж абвясцілі план перахоп, ДАІ хутка ідэнтыфікавала машыну і пачалася пагоня. На трасе М8 падазраваны не справіўся з кіраваннем, выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з аўтамабілем, які стаяў на абочыне. У выніку ДТЗ мужчына загінуў. Пацярпеламу міліцыянту надалі медычную дапамогу, а на загінула агрэсара следчыя завялі крымінальную справу па факце замаху на забойства супрацоўнікаў органаў унутраных справаў. 677 парсюкоў загінулі менш чым за адныя сотні на сельскагаспадарчым прадпрыемстве пад Лёзнам. І гэта не праз эпідэмію, а праз звычайную нядбайнасць. Паводле супрацоўнікаў управлення для барацьбы з эканамічнымі злачынствамі Віцебскай вобласці вінаваты галоўны інжынер, які не звяртаў увагі на апавяшчэнне пра збой у сістэме клімат-кантролю. Паведамленні пра крытычнае павышэнне тэмпературы ў рэпрадуктары свінакомплексу прыходзілі ў мабільную праграму галоўнага інжынера, прычым неаднаразова. Але мужчына нічога з гэтым не рабіў. У выніку менш як за сотні загінула амаль 700 парасят. Следчыя пачалі крымінальную справу за службовую халатнасць. Причиненный предприятию ущерб превысил 150 тысяч рублей. Фигуранту грозит до 5 лет лишения свободы. Яе называлі цудам з касічкамі. Яна змяніла жаночую спартовую гімнастыку, а сёння легенда сусветнага спорту Вольга Корбут адзначае 70-годдзе. Вайсковая фігура славутай гарадзенкі і 4-разовай алімпійскай чэмпіёнкі стаіць у лонданскім музеі мадам Тюсо. А ў зале славы гімнастыкі яе імя фігуруе пад нумарам 1. Пра жыццёвы шлях славутай беларускі Андрэй Сульжыц. Суперзорка спорту, 4-разовая алімпійская чэмпіёнка Вольга Корбут сёння адзначае 70-гадовы юбілей. Гімнастка зачаравала ўвесь свет на алімпіядзе ў Мюнхене ў 1972. Яна вылучалася на фоне стрыманай савецкай зборнай эмацыйнасцю і нязмушанасцю, за што і атрымала мянушку «Цуда з коскамі». 17-гадовая беларуска скарыла сэрцы мільёнаў сваёй усмешкай, прычоскай і, несумненна, майстэрствам. Ейным імем названы адзін з самых складаных і небяспечных элементаў у спартовай гімнастыцы – пятля Корбут, якую пазней забаранілі на афіцыйных спаборніцтвах. Спартовыя перамогі з'явіліся дзякуючы саюзу з гарадзенскім трэнерам Рэнальдам Кнышам. Пазней алімпійская чэмпіёнка абвінаваціла яго ў згвалтаванні, шакавала грамадскасць падрабязнасцямі на расійскім тэлебачанні, але далей за сустрэчныя абвінавачанні справа не зайшла. У 2017-м Вольга Корбут прадала свае алімпійскія медалі на аўкцыёне за амаль 230 тысяч долараў. У калекцыі не хапала толькі аднаго медаля – залатога за практыкаванне на бервяне ў Мюнхене. Узнагароду скралі пасля спаборніцтваў, але пазней яе знайшлі ў дзяржаўным музеі спорту ў Маскве. Пасля распаду СССР Корбут разам з мужам, музыкам Леонідам Барткевічам, пераехала ў ЗША, дзе працавала трэнеркаю. Цяпер яна жыве ў Арызоне з другім мужам. Іхныя сумесныя фотаздымкі можна ўбачыць на старонцы Вольгі ў Фейсбуку. Гэта адзінае месца, дзе можна штосьці даведацца пра славутую спартоўку, бо з прэсай юбілярка не размаўляе ўжо некалькі гадоў. Андрэй Сульжыц, Белсад. Віншуем шчыра. Ну а мы пераносімся ў Варшаву. Там гэтымі днямі праходзіць міжнародны кніжны кірмаш з удзелам нашых суайчыннікаў. У той час, калі амаль усе незалежныя выдавецтвы былі ліквідаваныя ўнутры краіны, беларускія выдаўцы ў выгнанні прадстаўляюць свае самыя свежыя і цікавыя кнігі. Але не толькі дзеля набыцця кніг варта завітаць на кірмаш. Тут яшчэ праходзяць і творчыя сустрэчы з зоркамі беларускай літаратуры. Падрабязнасці Аліна Скрабунова. Беларуская літаратура і літаратура на беларускай мове. Сустрэчы і аўтограф-сесіі з беларускімі пісьменнікамі. Усё гэта ў межах варшаўскага кніжнага кірмашу, які праходзіць з 15 па 18 траўня тут, у Палацы культуры і навукі ў Варшаве. Беларускія кнігі аб'яднаныя ў салон незалежных беларускіх выдаўцаў «Вольная Беларусь». Знайсці яго можна ў мармурнай зале Палаца культуры і навукі, номер стэнда 140. Арганізацыяй нашага салону займаўся Інстытут беларускай кнігі. Гэта вялікая падзея, пра якую ведае ў Варшаве, мне здаецца, сёння кожны, таму што шмат рэкламы, вельмі багаты выбар, і сёлета выдавецтвы зрабілі яшчэ вельмі шмат стартаў продажаў. Гэта значыць, што кнігі толькі ўпершыню патрапяць у продаж на нашым стэндзе.
Праграма кожнага дня шчыльна распісаная. Ужо стартаваў продаж кнігі «Як завесці дыназаўра» Андрэя Скурко і Волі Кузьміч. Адбылася прэзентацыя зборніка вершаў «Нетутэйшая далечыня» Ігора Кулікова. У беларускім салоне прадстаўленая прадукцыя выдавецтваў Андрэя Янушкевіча, Гутенберг, Полацкія лабірынты і іншых. Кніжныя кірмашы, якія адбываюцца ў Польшчы, у тым ліку гэты ў Варшаве, гэта нагода сустрэцца з чытачамі. Таму што нашыя кнігі распаўсюджваюцца ў асноўным праз інтэрнэт-краму камунікат.шоп, а таксама вось падчас такога тыпу сустрэчаў ці кірмашоў. Кірмаш будзе працаваць усе выходныя з 10 раніцы. У суботу арганізатары запрашаюць на сустрэчы. О 17 гадзіне з аўтарам раману «Холодныя землі» Александром Карнаухам і о 18 гадзіне з пісьменніцай Евай Вежнавец. Беларуская кніга – толькі частка вялікага варшаўскага кніжнага кірмашу. Акрамя яе тут прадстаўленыя выданні з Польшчы, Украіны, Італіі, Нарвегіі і Карэі. Аліна Скрабунова, Белсат. Гэткімі былі навіны ў аб'ектыве. Наперадзе студыя «Белсат», якую рыхтуе для гаспадарства мой калега Вітаўт Сіўчык. А пакуль Вітаўт з'яўляецца ў нашым эфіры, яшчэ раз нагадаю гаспадарства пра нашае пытанне ў чаце трансляцыі. Што стаіць за апошнім наездам сілавікоў на Еўраопт? Абірайце сваю версію, а пытанка ананімная, таму бяспечная. Алеша, вітаю. Ведаеш, ёсць такі стары анекдот пра тое, што калі б камуністы прыйшлі да ўлады ў Сахары, з чым бы там пачаліся перабоі. Ну, вядома, перабоі з пяском. І цяпер гэты анекдот жарт становіцца рэальнасцю ў Беларусі, дзе пры лукашэнкаўцах з крамы ўзнікае бульба. Пра Еўраопт яшчэ пагаворым у студыі, дзе таксама закранем пытанне расійска-украінскіх перамоваў у Стамбуле. Завітае да нас і новы спікер каардынацыйнай рады, у якога распытаем, ці збіраецца ён ратаваць імідж арганізацыі. А пакуль што Белсат онлайн. У Беларусі за апошні год рэзка вырасла колькасць наяўных грошай у абарачэнні амаль на 22%. Цяпер гэта каля 12,5 мільярдаў рублёў. Такія хуткія грошы асабліва небяспечныя ў часе эканамічнай нестабільнасці, бо іх можна імгненна выдаткаваць або абмяняць на іншаземную валюту. Гэта можа справакаваць скачок цэнаў і рост попыту на валюту, як гэта ўжо бывала ў нашай краіне падчас крызісаў. У тэме разбіраўся мой калега са старонкі Белсат.eu Сцяпан Кубік. У Беларусі выраслі таксама і сумы на банкаўскіх картках на 25%. А вось валютныя дэпазіты, наадварот, трохі скараціліся. Нацбанк спрабуе ўраўнаважыць сітуацыю і заахвочвае беларусаў размяшчаць сродкі ў доўгатэрміновых дэпазітах. За год такія ўклады выраслі на 37% і цяпер складаюць больш за 12 мільярдаў рублёў. Гэтыя грошы не так лёгка зняць, а значыць банкаўская сістэма абароненая ад панічных настрояў. Хоць агульныя прыкметы масавай эмісіі пакуль няма, спецыялісты ўважліва сочаць за ростам грашовай масы, бо менавіта ён можа першым сігналізаваць пра запуск друкарскага станка. У польскім горадзе Познань беларус Ян Таяноўскі не здолеў вылецець у Грузію рэйсам лоўкостера Wizz Air. Яго не пусцілі на борт праз адсутнасць пашпарту. Замест яго мужчына меў польскі праязны дакумент замежніка, які, паводле міжнародных правілаў, дае права на ўезд у Грузію. Аднак работнікі авіякампаніі заявілі, што гэта не дакумент, а проста паперка. У сітуацыі паспрабавала разабрацца мая калега са старонкі Белсат.eu Ганна Ганчар. Паводле Яна на рэгістрацыі работнік авіякампаніі разгубіўся, патэлефанаваў кіраўніцтву, і яго скіравалі звязацца з грузінскай амбасадай у Варшаве. Паколькі гэта быў выходны, сувязі з дыпламатычным прадстаўніцтвам не было. У выніку пасажыру адмовілі ў пасадцы. Адвакат Алесь Міхалевіч у каментары Белсату адзначыў, авіякампанія – гэта прыватная арганізацыя, якая можа сама вызначаць правілы пасадкі ў самалёт. Калі прыватная авіякампанія адмаўляе ў пасадцы, з імі можна судзіцца, але ў іх будуць таксама свае аргументы. Таму гарантыяў, што справа будзе выйграная, ніхто не можа даць. На наступны дзень Ян без праблемаў вылецеў з тым жа праязным дакументам у Кутаісі, але ўжо з варшаўскага аэрапорту. Пасля інцыдэнту ён скіраваў скаргу ў авіякампанію з патрабаваннем скампенсаваць кошты за новы квіток і гатэль. Аднак у Wizz Air адмовілі, саслаўшыся на адсутнасць візы, не ўчытваючыся ў дэталі справы. У Варшаве прэзентавалі кнігу «Абуджэнне Беларусі. Студыі з фенаменалогіі рэвалюцыі», якую напісалі беларускі філосаф
Павел Баркоўскі і ягоны польскі калега Анджэй Гняздоўскі. У кнізе аналізуюць падзеі беларускай мірнай рэвалюцыі з 2020 года ў параўнанні з пратэставым рухам польскай салідарнасці на пачатку 1980-х гадоў. Вялікі матэрыял з Дмітра Міраша з прэзентацыі чытайце на сайце белсат.eu. Аўтары кнігі сцвярджаюць, нават калі змены не наступаюць імгненна, яны ўсё адно адбываюцца праз пераасэнсаванне, назапашаны супраціў і трансфармацыю свядомасці. Як зазначыў Павел Баркоўскі, цытата, «Калі грамадства мяняе сваю філасофію, гэтага ўжо не спыніць нават рэпрэсіямі». Кніга напісаная на беларускай і польскай мовах, змяшчае філасофскі, сацыялагічны і культурны аналіз, а таксама асабісты досвед. Яна будзе цікава як даследнікам, так і ўсім, хто перажыў падзеі 2020-го і шукае разумення, што адбываецца з Беларусю сёння. Ізноў навіна, звязаная з Грузіяй. Там беларусы масава атрымліваюць адмову ў прытулку. За апошнія 6 гадоў ніводнага станоўчага разгляду. Цяпер больш за 30 нашых суайчыннікаў абскарджваюць гэтыя адмовы ў судзе. Але без перакладу дакументаў на грузінскую мову зрабіць гэта немагчыма. Таму яны абвесцілі збор сродкаў на пераклад на гэтыя ды іншыя мэты. Як распавёў у старонцы белсат.eu праваабаронца Роман Кісляк, большасць тых, хто атрымаў адмову, усё ж ідзе ў суд, бо гэта дазваляе працягнуць тэрмін легальнага знаходжання на тэрыторыі краіны. Сам Роман знаходзіцца ў такой жа сітуацыі. З 2024 года абскарджвае ў судзе адмову ў прадстаўленні яму прытулку. Сёлета я бачыў 3 рашэнні суду з высновамі, што чалавеку ў Беларусі нічога не пагражае. І гэта абсалютна не адпавядае таму, што насамрэч адбываецца. Гэты факт нам трэба данесці да судоў і даказаць. Таму ўзнікла неабходнасць перакладу міжнародных справаздачаў па сітуацыі ў Беларусі. Перакладзеныя справаздачы ўжо перадалі камітэту ААН супраць катаванняў і спецдакладчыцы ААН па правах чалавека. Усе сабраныя дакументы выкладуць у адкрытым доступе. Імі змогуць скарыстацца беларусы, што сутыкнуцца з падобнай сітуацыяй. Рэквізіты для дапамогі знойдзеце на нашай старонцы belсat.eu. Такія матэрыялы на нашым сайце. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце ўпадабанні пад трансляцыяй у YouTube. А цяпер інфармацыйна-публіцыстычная частка эфіру «Студыя Белсат». Распачынаем наше выданне з тэмы, якая блізкая вялікай колькасці беларусаў. Тэма пабытовая, але не вельмі. Так званыя сілавікі завіталі ў найбуйнейшую гандлёвую сетку Беларусі. Як паведамляе выданне «Наша Ніва», у кампаніі «Еўрагандаль» прайшлі ператрусы, а топ-менеджеры затрыманыя. Брутальны візіт сілавікоў да топ-кіраўнікоў еўрагандлю. Паводле звестак журналістаў, ператрусы прайшлі з выламанымі дзвярыма. Верагодна, топ-менеджеры цяпер пад вартаю. Зрэшты, афіцыйнага пацверджання гэтага пакуль не было. Прыход сілавікоў у найбуйнейшую гандлёвую сетку краіны супаў у часе з нястачай гародніны ў беларускіх крамах. Цягам апошніх тыдняў жыхары краіны скардзяцца ў садсетках на адсутнасць бульбы ды цыбулі. Да справы прыцягнулі прапагандыстаў, якія спачатку адмаўлялі праблемы, а потым накінуліся на саміх жа беларусаў. Хватит смотреть на ценники! Кольки коштуе бульба, картошку! Яких она размеров! 5 рублей, 7 рублей, да хоть по 20 задолбали своей картошкой! Жрать и жрать, лишь бы и только ныть! У выніку сітуацыю пракаментаваў Лукашенко. Ён панаракаў на вываз бульбы ў Расею, дзе няма рэгулявання коштаў, ды паабяцаў, што праблема ў хуткім часе развяжацца натуральным чынам, калі паспее новы ураджай. Злосцю абрынуліся прапагандысты, ажно замуцюкаліся ў жывым эфіры. Вось беларусы зноў не той народ. Наракае на кошты бульбу. Між тым, Алесь, вось, а ты персанальна звязваеш гэтую сітуацыю з тым, што, не ведаю, грамяць крамы праз адсутнасць цыбулі і карняплодаў ці не? Ну, пакуль гэта тое, што найбольш чытаецца, так? Бо акурат пра гэтыя крамы было вельмі гучна. І яшчэ перад Новым годам мы памятаем пра тое, што гэта былі тэлевізійныя рознага кшталту камандзіроўкі. Туды прыходзілі рэпарцёры, паказвалі, што ў нас салат, ты мясны гарошак так каштуе нават танней, чым у папярэднія гады. То бок, вот эта прадуктовая бяспека для уладаў надзвычай важна.
важная. На жаль, шановные коллеги, шановная аудитория, у нас нават няма адпаведнага эксперта, который мог бы так патлумачыць, што цяпер адбываецца. Так, што цяпер адбываецца з Еўраоптам, мы можам толькі вось паведамляць вам пра такія рамкавыя нейкія інфармацыю. Гэта натуральна манополіст. Ну і вось у нашым чаце трансляцыі ёсць апытанка, можаце абраць блізкую самую для сябе версію, што ж адбываецца з Еўраоптам. На дадзены момант перамагае такая версія, як разборкі ў атачэнні Александра Лукашенка. Варта адзначыць, што так, Еўраопт быў монополістам на рынку ритейла у Беларусі. Там ўсё ж такі напэўна сотні тысячаў чалавек таксама закупаліся, і марка сапраўды вядомая напэўна кожнаму жыхару Беларусі. І немагчыма было такі бізнес весці без нейкай апекі ці прынамсі куратарскай нейкай падтрымкі з боку уладаў, а таму болей таго нават хадзілі шматлікія чуткі, што там хтосьці сям'і, там ці Віктор, ці Дмітрый, там вось акурат і апекуецца гэтай кампаніяй, але гэта ўсё чуткі, плёткі. Ну а цяпер мы ведаем, што журналістаў незалежных вобмаль у Беларусі, так працаваць немагчыма. Як паказвае практыка таксама такой следчай журналісцкай дзейнасці, ўсё, што больш-менш зарабляе ў Беларусі, часта звязана з рэжымам спадарства. Вось такая тэма, бачым, што хвалюе нашых гледачоў, але мы б хацелі перайсці да трошкі такой павесткі, звязанай з Беларусю, але ўсё ж міжнароднай. Сёння адбываецца ў Тыране саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці ў сталіцы Албаніі. Там прысутнічае таксама Святлана Ціханаўская. Хто яшчэ бярэ ўдзел у гэтай падзеі, а таксама якія тэмы стаяць на парадку дня? Лідары 47 дзяржаваў Еўропы сабраліся на саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Тыране. Яны прадстаўляюць краіны Еўразвязу, а таксама Вялікую Брытанію, Турцыю ды іншыя дзяржавы. Абмяркоўваюць галоўныя выклікі, што стаяць сёння перад нашаю часткаю свету: бяспеку Еўропы, падтрыманне ўкраіны, эканоміку, міграцыю. Святлана Ціханаўская падчас саміту сустрэлася з шэрагам лідараў еўрапейскіх краінаў, у тым ліку з Уладзімірам Зяленскім. Абраная прэзідэнтка Беларусі зазначыла, што, цытата, спыненне расійскай агрэсіі нашая агульная мэта. Мы працуем над тым, каб Беларусь і Украіна былі вольнымі без акупантаў, без дыктатараў у еўрапейскай сям'і. Канец цытаты. На відэа, апублікаваных прэс-службай Ціханаўскай, бачна, што яна напаткала прэзідэнта Турцыі Рэджэпа Таіпа Эрдагана і прэм'ер-міністра Словаччыны Роберта Фіца. Нашага эфіру далучаецца Валер Карбалевіч, палітычны аглядальнік Радыё Свабода. Спадар Валер, добрый вечар. Добрый вечер. Як вы ацэньваеце тое, што Святлана Ціханаўская удзельнічае ў гэтым саміце ў Тыране разам з дзясяткамі іншых лідараў еўрапейскіх краінаў? Ці гэта ўвогуле мае нейкае палітычнае значэнне? Ну, найперш хочу падкрэсліць даволі высокі ўзровень контактаў Святланы Ціханаўскай на гэтым мерапрыемстве. І тое, што лідарка беларускай дэмакратычнай супольнасці магла сустрэцца з кіраўнікамі такіх краін, як Вялікая Брытанія, Іспанія, Турэччына, Словаччына і нават з кіраўніцтвам Еўрапейскага звязу. Гэта падкрэслівае тое, што еўрапейская супольнасць падтрымлівае беларускі дэмакратычны рух, падтрымлівае тыя намаганні, якія робіць Святлана Ціханаўская і ейная каманда дзеля вызвалення палітвязняў і дзеля дэмакратычнай будучыні Беларусі. Таму я думаю, што за кароткі тэрмін Святлана сустрэлася і мела такі ўровень контактаў, які, напрыклад, Александр Лукашенко не меў за ўсе 30 гадоў свайго кіравання. І гэта вельмі паказальна. Ну вось, да, чарговым разам адбылася сустрэча з Уладзімірам Зеленскім, кароткі дыялог. Это таксама паказальна. Апошнім часам Кіеў усё больш станоўча ставіцца да контактаў з беларускай апазіцыяй. Дасюль можна казаць, што афіцыйны Кіеў трохі асцерагаўся гэта рабіць, бо не хацеў правакаваць, скажем так, Лукашенка на больш актыўнай падтрымкі Расіі ў яе вайне супраць Украіны. Цяпер гэтая асцярога мусіць адпала, і ўвогуле цяпер Кіеў патрэбны саюзнікі, всякія саюзнікі, у тым ліку і
такія саюзнікі, якія не маюць за сабой, скажем, дзяржавы, як тое вот беларуская апазіцыя, каманда Светланы Ціханаўскай. Вось, які гэта канкрэтныя будуць вынікі гэтых перамоваў? Ну, цяжка сказаць. Не думаю, што вось такія кароткія сустрэчы на нагах даюць некі такі вялізны і непасрэдны палітычны эфект. Хутчэй, гэта эфект такі апасрэдаваны, доўгатэрміновы, і не варта чакаць, што вынікі будуць наўпрост. Разом з тым мы бачылі таксама на кадрах, што так, гэтыя кароткія сустрэчы, рукапацісканні. Святлана Ціханаўская сустрэлася, напрыклад, з прэм'ер-міністрам Славаччыны Робертам Фіцам, а таксама з прэзідэнтам Турцыі Рэджэпам Таіпам Эрдаганам. Ведаем, што гэтыя палітыкі таксама і маюць кантакт з афіцыйным Менскам, і таксама кантакт з Масквою. Ці праз такія кароткія сустрэчы таксама можна пралабіяваць нейкія пытанні? Ці хутчэй гэта толькі больш для піару? І цяпер яны пасярэднікі. Турцыя пасярэднічае ў перамовах паміж Украінай і Россией и Заходом? Ну, я не думаю, что такими короткими встречами можно в нечем переконать неких лидеров. Хутчэй, тут можно просто умацаваць тыя пазіцыі, на якіх стаяць тыя ці іншыя еўрапейскія ўрады, еўрапейскія палітыкі. Вось. І думаю, что и Эрдоган и Фіца, как бы поразмаўлялі з Ціханаўскай з пэўным сэнсе з дыпламатычнай ветлівасці, але як бы капля камень точыць. І тое, што ў Беларусі ёсць апазіцыя, тое, што ў Беларусі ёсць дэмакратычная супольнасць, якая не можа існаваць у самой Беларусі. І тое, што яна спрабуе прадстаўляць гэтую супольнасць, мусіць, што гэтыя простыя ідэі варта даносіць і да такіх лідараў, як Фіца і Эрдоган. Спадар Валер, я прапаную перанесціся ў Стамбул, уласна, так, у Турцыю. Я спадзяюся, вы таксама сачылі сёння за гэтым перамовамі паміж Украінай і дэлегацыямі Украіны і Расіяй. Цікава, што гэта было, вельмі неадназначна на дадзены момант вынікі. З аднаго боку, яны працягваліся ўсяго 2 гадзіны, і журналіст The Economist, так, цытуе кіраўніка расійскай дэлегацыі Медзінскага: «Можа быць, хтосьці з вас, хто сядзіце за гэтым сталом, страціце яшчэ больш сваіх блізкіх», звяртаючыся да ўкраінцаў. Расія гатовая змагацца вечна, так, то бок, як бы здавалася б, вынікаў няма, але вось міністр абароны Украіны пры гэтым умераў кажа пра тое, што у такім фармаце перамовы будуць працягвацца. На вашу думку, што гэта было? Ну і з той публічнай пазіцыі Расіі вынікае, што вы такі жорсткая на не пазіцыя, і які можа быць адказ адпаведна Захаду на такую жорсткую пазіцыю, немірную, скажем так? Ну, наколькі я зразумеў, пакуль на парадку дня стаяць некія такія гуманітарныя праблемы, пытанні, абмен военнапалоннымі. Вось аб гэтым дамовіцца ўдалося. А што тычыцца па іншых прынцыповых пытаннях, то зноў жа з той інфармацыі, якая вынікае, бакі не змаглі дамовіцца нават пра парадак дня. Не змаглі дамовіцца пра тое, што ўвогуле трэба абмяркоўваць. Потому что российский бок сыходзіць з пазіцыі, што павінны абмяркоўвацца тыя пытанні, якія пачалі абмяркоўвацца 3 гады таму ў Стамбуле. То бок цяперашнія перамовы — гэта працяг тых, якія былі тады. Вось на чым мы, маўляў, спыніліся тады, на чым там некія нават паперы былі парафіраваны. Вось давайце грунтавацца на гэтым і будзем ісці далей. Пазіцыя украінскага боку грунтуецца на тым, што гэта не тыя перамовы 3-гадовай даўніны, гэта новыя перамовы, і таму трэба пачынаць некі парадак дня зусім іншы. Вось, і трэба гаварыць спачатку пра перамір'е, а потым ужо пра некія пытанні дасягнення міру. Пазіцыя расійскага боку — гэта тое, што
тыя ультыматумы, якія ставіліся Масквой в самом пачатку гэтай ваеннай кампаніі, і в прынцыпе яны ставяцца і сёння. Ну, можна сказаць, што гэта пазіцыя Западу. То бок, калі пачынаюцца перамовы, то абодва бакі выставляюць такія, ведаеце, вельмі завышаныя патрабаванні. Так. І калі ў гэтыя перамовы пачне ўмешвацца, магчыма, Злучаныя Штаты Амерыкі, якія будуць штурхаць бакі на тое, каб гэтыя пытанні запыту памяншаліся і бакі шукалі кампрамісу. Таму я пакуль не рабіў канчатковыя высновы, хаця ўсё кажа пра тое, што Расія не гатовая сур'ёз гаварыць пра некія мірныя пагадненні, таму што Расія лічыць, што на поле боя яна дамінуе, яна мае перавагу, і таму можна як бы ваенным шляхам прымусіць праціўніка к капітуляцыі. Пакуль вот такая пазіцыя у Масквы, ці ўдасца яе змяніць пад ціскам Злучаных Штатаў, ці гатовыя Злучаныя Штаты ціснуць на Маскву ў гэтай сітуацыі, гэта пытанне, на якое пакуль адказу няма. Так, ну і якая роля Беларусі, пытанне ў гэтых планах, прынамсі Расіі, бо сёння ж міністр абароны Расіі з рабочым візітам знаходзіўся ў Менску, сустрэўся з Александром Лукашенко, там прывёз шмат падарункаў, але так, што публічна патрапіла ў эфір дзяржаўнай прапаганды, асноўная тэма была это планы на захад 2025. Ці такім чынам Беларусь зноў рызыкуе стаць арэнай для агрэсіўнай палітыкі Расіі? Як вы ацэньваеце бліжэйшыя вот гэтыя месяцы, восень, так, калі это будуць вучэнні адбывацца? Ну так, сапраўды міністр абароны Расіі Белаусаў прыехаў абмяркоўваць план вучэнняў, якія адбудуцца ў верасні. Вакол гэтых вучэнняў ўжо раз спальваюцца жарсці, існуюць версіі, што Расія можа паўтарыць гісторыю 22-го года і пасля пачатку гэтых вучэнняў пачне некую вайсковую аперацыю, ці то супраць Украіны, ці то супраць іншых суседзяў Беларусі. Я не думаю, што гэта реально, пакуль Расія моцна завязана ва украінскай вайне, ва украінскім балоце, некія другія сілы дасылаць у Беларусь, каб пачаць некую новую вайну на другім фронце. Не думаю, што Расія сёння да гэтага гатова. Таму я б не стаў бы перабольшваць страхі, якія тут жывуць у звязку з гэтымі вучэннямі. А што тычыцца ўвогуле пазіцыі Беларусі адносна стамбульскіх перамоваў, то тут цікавая была учора заява Міністэрства замежных спраў Беларусі. Так. Заява такая, ведаеце, сарамлівая. Яна толькі ў адных сацыяльных сетках з'явілася, няма і нават на сайце, няма і не рэкламуе Белта там і так далей. Але тую сетку чытае Дональд Трамп. Гэта было ў сетцы X. Магчыма, што менавіта на яго разлічана. Ну, але там як бы такая нейтральная пазіцыя Мінска прагучала, што, маўляў, мы за перамовы, мы за дасягненне, мы за спыненне вайны. Увогуле два брацкія народы ваююць паміж сабой, то бок і украінскі народ таксама брацкі. Што трохі дзіўнавата выглядае на тле таго, што Беларусь актыўна падтрымлівае Расію і яе агрэсію супраць Украіны. Ну, так, вот такая сарамлівая нейтральная пазіцыя. Я так думаю, што вот Лукашенко пакуль як бы маўчыць, не каментуе гэтыя перамовы. Ён, думаю, баіцца не трапіць у тую лінію, у той курс, які зараз ёсць у Маскве. А які гэты курс, якая лінія, якая стратэгія, я думаю, што Путин не делится с Лукашенко, и Лукашенко просто боится оказаться, что трапить не ў попад и нешта не так прокомментовать, тому лепш помолчать в этой ситуации. Спадар Валерий, дякую вялікі вам за каментар. З намі на сувязі быў Валер Карбалевич, палітычны аглядальнік Радыё Свабода.
Разумею, што будуць размовы пра маё мінулае. Новы спікер каардынацыйнай рады Артём Брухан збіраецца арганізаваць выбары ў орган новага 4-га склікання. Пра гэта палітык паведаміў у інтэрв'ю Радыё Свабода. Новым спікерам каардынацыйнай рады стаўся Артём Брухан. Яму 34 гады, нарадзіўся ў Берасці, скончыў гістарычны факультэт, затым магістратуру Берасцейскага дзяржаўнага універсітэту. Дадаткова атрымаў эканамічную адукацыю ў берасцейскім філіяле БДУ. Працаваў у берасцейскім аблвыканкаме, дзе займаўся пытаннямі захавання гістарычна-культурнай спадчыны. Пасля гібелі Рамана Бандарэнкі звольніўся з дзяржаўнага апарату і з'ехаў у Польшу. Канкурэнтам Брухана ў галасаванні за спікера быў блогер і прадпрымальнік Александр Кныровіч. Як сказаў Белсату сябра рады і былы спікер Андрэй Ягораў, за Брухана прагаласавалі 50 сябраў арганізацыі, за Кныровіча 11. Месца спікера было вакантным пасля знікнення Анжалікі Мельнікавай. Ейнае месцазнаходжанне дагэтуль невядомае. Мельнікава перастала выходзіць на сувязь 25 сакавіка. Як высветлілася, за месяц да гэтага яна пакінула тэрыторыю Польшчы і еўразвязу. Паводле расследавання польскага выдання «Палітыка» яна паляцела на Шры-Ланку. А з рахунку фонду Мельнікавай на ейны прыватны рахунак хтосьці перавёў каля 150 тысяч долараў, якія прызначаліся для каардынацыйнай рады і кіберпартызанаў. А ўласна, Артём Брухан, новы спікер каардынацыйнай рады, ўжо зараз з намі ў студыі. Артём, добрый вечар. Добрый вечар. Прывітанне. Вось калі вы сталі новым кіраўніком, прадстаўніком галоўным каардынацыйнай рады, што вы адчулі? Што гэта такая ганаровая функцыя, ці што гэта будзе функцыя, дзе вас будуць усе крытыкаваць, дзе вам будзе таксама некамфортна? Гэта дадатковая адказнасць. Гэта адказнасць за наш інстытут дэмакратычных сілаў, прадстаўнічы орган, і я лічу, што гэта галоўная моя думка была, каб узяць на сябе гэту адказнасць, каб забяспечыць устойлівасць гэтага прадстаўнічнага інстытуту, бо я веру ў яго, і я лічу, што нават сама ідэя вяртання парламентарызму ў кантэкст дэмакратычных сілаў Беларусі гэта вельмі важна. Парламентарызм сапраўды патрэбны. Папярэдняя спікерка каардынацыйнай рады Анжаліка Мельнікава паходзіла з фракцыі руху за свабоду і фракцыі Латушкі. Вы таксама прадстаўляеце тую самую палітычную сілу ў каардынацыйнай радзе. Ці вы не адчуваеце таксама, што як быццам бы адзін блок і тыя самыя ізноў людзі з таго самага асяроддзя будуць кіраваць каардынацыйнай радай? Ці вы не адчуваеце нейкую тут недэмакратычнасць? Не адчуваю, бо у нас 28 мандатаў у каардынацыйнай радзе, ёсць і іншыя фракцыі. Калі б іншыя фракцыі аб'ядналіся, яны бы маглі заблакаваць чалавека з фракцыі каманды Латушкі і рух за свабоду, але мы паразмаўлялі, знайшлі людзі, пагадзіліся, што прымальна для них, што будзе спікер з той жа фракцыі. Таму я не бачу тут ніякай недэмакратычнасці. Недэмакратычнасць гэта калі людзі не прымаюць удзел у выбарах, калі яны адмаўляюцца прыняць удзел у выбарах, яны не хочуць гэтага рабіць, але абвінавачваюць іншых у недэмакратычнасці. Для мяне гэта недэмакратычна. Гаспадар Артём, я все-таки задам пытанне, што з папярэдняй спікеркай чуваць, ці вы даведаліся штосьці новага, як КР на агул збіраецца гэту справу закрываць ці далей даследаваць? Я вось толькі нядаўна прыехаў з Любліна, дзе даваў паказанні па справе знікнення Анжалікі Мельнікавай, па справе па артыкулу прымусовага знікнення чалавека, якая вядзецца пад надзорам нацыянальнай пракуратуры Польшчы. Якая фармулёўка артыкула цяпер? Так, там і іншая, але вось ключавая тэма, таму была даволі доўгая такая размова, доўга паказанні даваў, бо сапраўды былі пытанні звязаныя з каардынацыйнай радай агулам для разумення. Больш не магу распавесці, на жаль, але так ці інакш бачна, што польскія службы займаюцца гэтым пытаннем даволі актыўна, запрашаюць на размовы, у тым ліку іншых чальцоў нашай фракцыі, якія даюць таксама паказанні. Таму мне падаецца, гэта сітуацыя знаходзіцца ў фокусе службаў Польшы, і пакуль не будзе знойдзена Анжаліка, і мы будзем рабіць усё неабходнае дзеля таго, каб гэта зрабіць. Я ўпэўнены, што і польскія службы таксама. Якія перашкоды у тым, каб знайсці, дзе знаходзіцца Анжаліка Мельнікава, аб'ектыўная, так скажам? На жаль, мне складана распавесці, у тым сэнсе, з намі не дзеляцца службы, якія перашкоды, але зразумела, што сітуацыя вельмі складаная, бо чалавек знік, і там вось гэты артыкул «Палітыка» сведчыць пра тое, што ён перамяшчаўся, і ўсё гэта дадатковыя розныя краіны, я так лічу, розныя запыты. Я думаю, што гэта такое вось сапраўды няпростая справа нават для спецыяльных служб.
Памятаем, што следчыя журналісты, калі апублікавалі вось гэты артыкул у палітыку, акурат наракалі на тое, што спецслужбы польскія нібыта не хочуць у шчыльную заняцца справай знікнення Анжэлікі Мельнікавай. Ці сапраўды пасля публікацыі пачалі вас выклікаць у пракуратуру на паказанні? Так. То бок менавіта журналісты падштурхнулі да таго, каб эта справа пайшла наперад. Я не хацеў бы, ведаеце, спекуляваць, але выглядае, што так. Разам з тым, вось, спадар Артём, ведаем, які ёсць цяпер імідж пасля справы знікнення Анжэлікі Мельнікавай у Каардынацыйнай рады. Няма адназначных, канешне, яшчэ высноваў, бо следства не скончана і гэтак далей, але тое, што пішуць следчыя журналісты пра знікненне 150 тысячаў еўраў, так, з рахунку. Да якога мела доступ? Доступ менавіта Анжэліка Мельнікава. Тое, што вось яна не паведамляла сваім калегам у Каардынацыйнай радзе, дзе яна знаходзіцца. Некалькі месяцаў фактычна вяла сваю... Так, і таксама ездзіла ў розныя краіны свету. Так, это ўсё выглядае... Ну, ведаеце, як это выглядае? Сотні тысячаў беларусаў з'ехалі за мяжу, многія не маюць... Натуральныя эмоцыі, добрых, крыўды... Не, там заробку, жыццё неўладкаванае, тут вось аказваецца, што ўвогуле былі нейкія грошы выдзеленыя, а па-другое, што аказваецца, што яна яшчэ іх узяла не на справу, а невядома, куды яны зніклі. Ну, напэўна, няма цяпер даверу да Каардынацыйнай рады. Як вы збіраецеся яго аднаўляць? Як я казаў, я шоў з даволі простай, але зразумелай праграмай. Праграма гэта, па-першае, вось гэтае пытанне вырашыць, каб такое больш не магло паўтарыцца, калі знікае чалавек, знікае спікер, а разам з ім нейкая юрыдычная асоба знікае. Стварыць юрыдычную асобу Каардынацыйнай рады, якая будзе кантралявана, напрыклад, праз чальцоў нарады фракцыі. Ну, гэта такое фармальнае капітан ачевіднасць, як кажуць, рашэнне. Але раней не было, таму гэтую праблему трэба вырашыць. Я вось іду з гэтым пунктам. Па-другое, гэта правесці слуханні, публічнае слуханне аб'яднанага пераходнага кабінета напярэдадні канферэнцыя «Новая Беларусь». Арганізаваць гэтае слуханне, бо я лічу гэта сапраўды важным, і ў пратаколе ўзаемадзеяння паміж структурам таксама прапісана, што эти слуханні павінны адбывацца. Таму я думаю, што вось у ўзаемадзеянні з кабінетам мы дамовімся, калі як гэта правесці. Я ўпэўнены, што гэта будзе таксама добры крок дзеля таго, каб прадэманстраваць важнасць органу парламенцкага тыпу, такога як Каардынацыйная рада. І, зразумела, пачаць падрыхтоўку да выбараў у Каардынацыйную раду 26-го года. Бо ўжо, як кажуць, палітычны календар ўжо ўчора патрэбна было пачынаць. Спадар Артём, у мяне да вас паўтары пытання. Ведаю, што мала часу. Па-першае, у эфіры тут спадар Латушка, ваш паплечнік, казаў пра тое, што напярэдадні галасавання ў Каардынацыйную раду вы атрымлівалі ціск, там шантаж, з нейкім шантажом, паведамленні, як справа развівалася далей, што гэта такое было. І другое, пра Каардынацыйную раду. Вельмі шмат у вашай перадвыбарчай вось гэтай прамове, так, я слухаў яе падчас трансляцыі з рады, казалі, ну, там хутчэй было пра тое, каб захаваць Каардынацыйную раду, захаваць дзейнасць і гэтак далей. А ці вы маеце планы і бачанне, якім чынам Каардынацыйная рада можа быць не так, як цяпер, што яна ёсць, і толькі дзякуючы Мельнікаву гэтаму скандалу стала вядомай, а каб яна стала рэальнай сілай па падтрымцы беларусаў за мяжой і прадстаўнічым так органам, так і магла ўплываць унутры Беларусі? Ну, што тычыцца паведамленняў, так я атрымаў, але я ніяк не адказваў на іх, бо, ну, слухайце... Але это прыватная нейкая інфармацыя, это была шантажная інфармацыя. Ну, так, такога кшталту, так. Следчыя органы Польшчы таксама пра яе ведаюць. Я праінфармаваў пра гэта, так. Вось, што тычыцца працы Каардынацыйнай рады, зразумела, трэба гэты падвышаць давер, празрыстасцю, адказнасцю, гэта ўсё даволі, ну, такія, як кажуць, зразумелыя крокі. Але я думаю, таксама людзям важна зразумець, што гэта орган парламенцкага тыпу. А людзі заўсёды крытыкуюць парламенты ў любой краіне. Так, у любой краіне. І там заўсёды спрачаюцца. І вось калі кажуць, з чаго яны там спрачаюцца ў Каардынацыйнай радзе, так гэта ее функцыя. Цывілізавана. Александр Кадырович, Артём Брухан сели, паспрачаліся, усе там пытанні пазадавалі, і гэта выглядае, ну, вось так, былі агучаны падыходы, пытанні, людзі паглядзелі, і потым на наступных выбарах, пра якія я кажу, людзі зробяць выбар. Кто ім больш падабаецца, хто больш слушна казаў, хто мае рацыю, а хто не. Пра выбары мы яшчэ ўжо сёння, напэўна, не паспеем проста запытаць, яшчэ будзем размаўляць, але вы згадалі пра крытыку Каардынацыйнай рады, і сапраўды шэраг дзеячоў публічна крытыкуе ўвогуле сам орган, і вас крытыкуюць, што вас абралі. Вось у нас ёсць цытата галоўнай рэдактаркі сайту Хартыя 97 Наталлі Радзінай. Давайте паслухаем. Я яе не падзяляю, калі што, ні па форме, ні па зместу, але давайте.
Замест бізнесвумен Мельнікавай прадстаўляць беларускую апазіцыю фактычна прызначылі былога лукашэнкаўскага абласнога чыноўніка Артёма Брухана. Канкурэнтам ягоным выступаў бізнесовец Александр Кнырович, які да 2021 года адбываў пакаранне ў беларускай калоніі паводле абвінавачвання ў дачы хабару і нясплаце падаткаў. Абодва персанажы ніякага дачынення да беларускага супраціву і апазіцыі ніколі не мелі. І цяпер ужо не Мельнікава, а Брухан будзе фатаграфавацца разам з Ціханаўскай і Латушкам, прадстаўляючы пераходную ўладу і адначасова ўплываючы на размеркаванне шматмільённых фінансавых плыняў. Аднак гісторыя ператварылася ў фарс. З пераходных дзеячаў беларусы ўжо смяюцца не менш, чым з Лукашэнкі. Вельмі вострыя словы, Наталья Разіна, спадар Артём, ці вы адчуваеце нейкую свіну, што працавалі ў дзяржаўным апараце? Можа, вы не павінны былі стаць спікерам? Ведаеце, я думаю, што калі нам падзяляць, калі цкаваць тых, хто працавалі калісьці ў дзяржаўным апараце, то мы заўсёды застанемся ў коле 300-400 чалавек, якія так, трэба выходзіць за гэтае поле вузкае вельмі. А што тычыцца слова, слухайце, а я вось бы ёй прапанаваў, хай яна сфармуе свой спіс на выбары ў каардынацыйную раду ў 26 годзе і прадэманструю колькасць падтрымкі людзей, тых, хто з'ехалі, ці тых, хто таксама ў Беларусі, хай сфармуе сілу і ў межах каардынацыйнай рады будзе праводзіць сваю палітыку. Чаму не? Ну, прасцей за ўсё сядзець, да, пакрытыкаваць. Ёсць магчымасць нават правесці замер дэмакратычным шляхам, замер падтрымкі. Спадар Артём, дзякуй вялікі, што завіталі сёння ў студыю Белсат. Артём Брухан, новы спікер каардынацыйнай рады і першае інтэрв'ю на Белсаце ў гэтай ролі. Спадарства, яшчэ адзін матэрыял без каментара. У міжнародны дня святла італьянскі горад Брэсаноне ў Альпах асвятлілі серыяй факелаў СОС. Сімвалічны заклік звярнуць увагу на будучыя адносіны паміж робатамі і людзьмі. У мастацкім перформансе ўзяў удзел мастак Стэфана Кагьёль, а таксама чалавекападобны робат. Рубрика без каментара. Спадзяюся, што нягледзячы на прагрэс, робаты не заменяць журналістаў. Спадарства, зараз яшчэ некалькі матэрыялаў з нашых сацыяльных сетак. Найцікавейшыя, так, матэрыялы Белсат онлайн. Можа, лепш бы робаты. Ці верыце вы ў поспех пашпарта Новай Беларусі? Гэткім пытаннем задаліся нашыя калегі, ды выклалі апытання на сайт Белсату. У галасаванні ўзялі ўдзел 652 асобы. Самы папулярны сярод рэспандэнтаў адказ не ўпэўнены, але спадзяюся. Яго выбраў 41% апытаных. Блізу чвэрці цвёрда вераць у поспех пашпарта Новай Беларусі. Няўпэўненыя ў гэтым 29%. Яшчэ 6% гэтае пытанне не цікавіць. Гэта была апытанка на нашым YouTube-канале, а тым часам блогер Саша Івулін распавёў, як пачаў каментаваць футбол па-беларуску. Таксама ён згадаў родную Воршу, горад Караткевіча і 3 турмаў. Глядзіце ў тэлеграм-канале Белсату. Вельмі цікавая была гісторыя з тым, як мы пачалі каментаваць матчы на беларускай мове. Нам прапанавалі зрабіць імпрэзу, сабраць людзей, паглядзець футбол разам. Мы зрабілі гэты эвэнцік. Тады, мне здаецца, мы глядзелі фінал лігі канферэнцыі. Мы так запыталіся проста, а на якой мове будзем каментаваць? На расейскай ці беларускай? Шмат людзей кажуць, давайце па-беларуску спрабуем. І мы паспрабавалі, і гэта проста стала нечым адметным. Мы гэтуль каментуем з Ярыкам Пісарэнка матчы на беларускай мове недзе там раза 3-4 ў месяц. І гэта атрымліваецца вельмі крута. І мы ў мінулым годзе каментавалі фінал Еўра на беларускай мове. Колькі вы сабралі народу? 300 плюс, мне здаецца, 350. Вось слухалі футбол на беларускай мове, і гэта проста было нешта вау, якое крутое.
Натхняльна і добры прыклад для іншых, а цяпер спадарства яшчэ Больш сур'ёзная гісторыя. і моцная гісторыя. Калі расейцы захапілі Крым, беларус пан Зубар пастанавіў бараніць Украіну. Ён дасюль працягвае змагацца. Глядзіце гэтую гісторыю беларускага добраахвотніка цалкам у праекце «Ваяры і валанцёры» на YouTube-канале «Белсат Док». Са скарочанай версіяй інтэрв'ю можна знойміцца ў інстаграме Белсату. Здесь стоял я, Брест, Волод и Пацук. Волод и Брест погибли героями, Пацук попал в белорусское КГБ и сейчас в застенках. Из тех 4 людей с фотографией только я могу на этом месте рассказать про эти события. Вот это тоже знаковое место. Мы постоянно с Романовки заходили этим маршрутом в Ирпень. И уже позднее мы узнали, что Эдуард Лобов находился в районе вот этого кафе. Этот круг и эта артерия была очень важна, и Эдуард здесь был джавелинчиком. Оборона Ирпеня вообще начиналась примерно с этого места. С Киева мы выезжали на машине, тут был один блокпост на выезде. Да, но хоть такое хочется глядзець не ў вертыкалцы, все-таки у гарызантальным відэа. Белсат Док на YouTube-канал. Спадарства, яшчэ одна прыемная навіна. 70-я гадавіна з дня нараджэння славутай беларускай гімнасткі Вольгі Корбут. Яна 4 разы здабывала залатыя алімпійскія медалі ў спартовай гімнастыцы. Пра шлях славутай нарадзінкі горадні узгадвае тэлеграм-канал Белсату. На гэтым усё. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, таксама ўпадабанні. Асабліва дзякуем нашым удзельнікам чата за актыўную працу, каментаванне, ну і галасаванне ў ананімнай апытанцы. Для вас працавалі Вітаў Сіўчык і Алесь Залеўскі. Да новых сустрэчаў на Белсаце. Беражыце сябе.